Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши просим здоровья потребных Божьих ласк опеки Матки Найсвятейшей и заступництва святого Фабіяна для Тетяни, а так само Святлого Духа Святого для лекарів, які лечать її.
Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. Тому прошу найсвятейшую, назавсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наш, нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сині Отця, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, які святиш праворучиця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся, Усемогутный Боже, учини, как мы завсёды шановали и любили имя Твое святое, бо Ты николи не покидаешь без опеки Тых, кого туляешь своей цовской любовью, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Захарії. Так каже Пан: «Я вилью на дом Давіда і на жихаров Єрусалема дух ласки і молитвов. І яны будуть глядеть на мяне, і будуть голосить по тим, кого пробили, як голосять по дінародним, і будуть плакать по ім, як плачуть по першародним. У той день буде великий плач у Єрусалеме, як плач от Адремона у долине Мегидской. У той день отчинится крыница для дому Давида и жихаров Иерусалема, как помыть грех и нечистость». Это Слово Божие. Боже, Тебе прагни, душа моя,
сподіваюся в Тебе, каб побачить Твою силу і славу, бо милосердність Твоя ліпше за життя, усни мої будуть хвалить Тебе. Боже, Тебе прагні душа моя, так буду благословлять Тебе в моїм житті, і уснесу руки у ім'я Твое. Душа моя насичається ніби тлущем і туком, і усни мої славять Тебе радостним співом. Боже, Тебе прагні душа моя, бо Ти став моєю допомогою, у тіні крилов Твоїх узрадуюся, на Тебе мкнеться душа моя, тримає мене Твоя правиця. Боже, Тебе прагні душа моя. Раннее послание святого апостола Павла до Галатов. Браты, все вы сыны Божии, поводле веры у Иисуса Христа, бо все вы, кто охрестился у Христа опранулись. Нема уже ни юдея, ни грека, нема ни раба, ни свободного нема, ни мужчины, ни женщины, бо все вы одно у Христе, Иисусе. Коли же вы Христовые, то вы потомство Авраама, и поводле обетования спадкоемцы. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Коли хто хоче йти за мною, нехай отречеться від самого себе. Щодня бери криж свой и иди за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом Твоим. Читание Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Табе, Пане. Калі Езус маліўся ў самоце, вучні далучыліся да яго і спытаўся ў іх: «Кім лічыць мяне народ?» Яны сказалі ў адказ: «Янам Хрысціцелем, іншыя Іллёю». Некаторыя ж кажуць, што адзін з даўніх прарокаў уваскрос. Ён спытаўся ў іх: «А вы кім лічыце мяне?» І адказаў Пётр: «Месіяй Божым». Але ён строга загадаў ім нікому не казаць пра гэта, кажучы, што Сын Чалавечы павінен выцерпець шмат, што адсураюцца яго старэйшыны, першасвятары і кніжнікі, і будзе забіты, і на трэці дзень уваскрэсне. Усім жа сказаў: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад самого сябе, штодня бярэ крыж свой і ідзе за мною. Бо хто хоча ўратаваць жыццё сваё, загубіць яго, а хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той уратуе яго». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьте, калі ласка, паважаныя. Сёння, як вы ведаеце, у нас было такое цікавае здарэнне ў парафіі. Сёння мы прайшлі працэсію, якая называецца працэсія Божага цела. Вы каб не путалі, што гэта там кросны ход, никакой гэта не кросны крэсны ход, гэта працэсія Божага цела, так і называецца. Чаму?
Заўсёды у нас называется працэсіі. Это, может быть, слово «ход», это такое, может, больше российское слово. Працэсія – это латинское слово латинского походження. Это шествие такое, шествие на Божие тело. Мы идем, несем и отдаем особливую пашану найсвятейшему сакраменту. Найсвятейший сакрамент. Что такое найсвятейший сакрамент? Это сапраўднае тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Под постатями хлеба и вина. Коли мы приходим у костел, мы принимаем коммунию, мы подходим до Иисуса Христа, как принять сапраўднае тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Дорогие, вот эти слова, что я выговариваю с таким особливым акцентом, мы повинны моцно запомнить. Моцно. Чому моцно запомнить? Бо это наше життя. Наше життя не тільки духовне, але наше щоденне життя, матеріальне життя. Від його залежить наші поводини, приймаємо ми найсвятейший сакрамент, чи не приймаємо. Бо це Божа ласка, яка заходить для нас. Христос сказав, а Божа ласка, ви ведаєте, необхідна для збавлення. Христос сказав, хто споживає моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Хто не споживає, то і не має. Ви задумайтеся над цими словами так само. Задумайтеся і моцно. Не тільки для себе задумайтеся, але часами подумайте про ваших близьких, про вашого мужа, жонку, про ваших батьків, про ваших дітей, про внуков подумайте. Мы хочем и жадаем им доброго, жадаем им добра, жадаем, каб яны, як мы говорим, были здоровенькие, але телом. Але чи жадаем, каб яны были здоровенькие так само и душою, тут завсёды питание. А здоровье душою за препрошением воздухом не надуе этого здоровья духовного. Воздухом не надуе, а надуе чим? Ласкою Божою. А ласка Божия нам потрібна для збавлення. Коли ми хочемо, щоб наші діти, онуки були збавлені, вони повинні приймати найсвятейший сакрамент. Щоб вони були здорові душою, так само треба приймати найсвятейший сакрамент. Нікому не потрібно здоров'я тіла, коли нема здоров'я душі. Нікому воно не потрібно. На ніщо не придасться, як кажуть, такое здоров'я, від якого покутувати будуть люди, і потім будуть думати, а чому ж він такий стався? Чому цей світ, сьогоднішній світ захопляється здоров'ям, і то много здоров'ям. Ми захопляємося, ми лечим часами наших родних, близьких, і коли вже помруть, уже тягнем їх, і приходимо до костела, ксьонз питається, а як з найсвятейшим сакраментом? Ксьонз хворий, цей чоловік був, хворий був, тобто не мог прийти, у больнице лежал, дома лежал, без притомности, може, лежал, сколько там год, сколько, и я говорю, за столько год не могли нават святара покликать, каб помолился над этим человеком, каб уделил ці то отпущення грехов, ці то намащення хворих, чи то благословлення. Усі клопотилися и думали, что як он помирая, то он оживе. Ведали, что помирая, и ведали, что на суд Божий пойдет, и ведали, что ведают, что до костела повясуть, и ведают, что ксяндза будут кликать, бо уже некоторые загодя пытаются, а як то там быть. Бывали такие нават выпадки. Скажите, а як это вот принести, похоронить, а сколько это будет стоить?
Пытаюся, а у споведи был, а ён яшчэ жыве чалавек. А камунію прыняў, а ксяндза клікалі, не. Можна лёгка сказаць, ідзіце, хавайце дзе-нибудь, як-нибудь, як хочаце, там, ці яшчэ што-нибудь, ну, а прычом тут касцёл, калі не хочаце, каб ён быў збаўлены, гэты чалавек. Прычом тут справы Божыя. Абкладайце крыжамі, абразкамі ці ружанцамі, хоць цэлую труну налажыце. Толку з гэтага. Толку з гэтага. Гэта не, як кажуць, ні холодна, ні горача. Хоць крэст, як кажуць, 3-метровы пастаўся над гробам, а толку з гэтага. Калі чалавек не быў у споведзі, калі не далі магчымасць пазнаць, калі ён не прызнаваў Езуса Христа, толку з гэтага. Дорогие браты и сестры, поэтому задумайтесь вот над тем, что говорит сегодня Христос у Евангелии. А вы за кого меня лічите? А ось як подумать, а за кого мы лічим Езуса? Може, нейкая насмешка для нас у нашей веры, у нашей штодзённасці, жарт нейкі. А вот, може, там, як буде час, то там приду, не буде час, то не приду. Дорогие браты и сестры, наши деды, прадеды за 20 километров ішли до костела, каб посповедаться. Яны не говорили, что будет час, чи могу, чи не могу. Паузли, але ішли, як кажуть. Каб дойти, каб посповедаться, каб принять коммунию, хоть раз у год дойти до костела, найти недзе ксяндза. Чалавек, які усвядамліваў, хто перад ім, што гэта сапраўднае цела і сапраўдная кроў Езуса Христа. Паважаныя, неяк усвядоміць павінны. Не глядзіце, што вы пахрысцілі дзяцей часамі дзе-то там у церкві, ці што яны цяпер і пазбыліся. Нехай бацюшка клапоціцца пра іх зараз. Католікі пахрысцілі, сам хаджу, а пра дзяцей муж не ходзіць і дзеці не ходзяць. Ну, не знаю, нехай Дух Святы клапоціцца, бацюшка нехай клапоціцца, нехай хто хоча клапоціцца, я ж хаджу, яны ж у мяне праваслаўныя. Ну, што для праваслаўных аддзельны рай находится ў небе? Чи пекло отдельное для православных? Однольковое, знаете. Это тут яшчэ мы так троху делимся, а там будем в одном месте. Заслужил туда и попал. Не заслужил, то не попал. И не думаем, что там уже будет нечто все раздельное. Не будет ничего раздельного. Думаете, пережагнали тебе гэтым крыжом, чи гэтым крыжом, ці гэты знак, то одразу там будет нечто там особо? Не, дорогие браты и сестры. Не. Але Езус пытае, ці прымалі камунію, чи спажывалі маё цело, ці пілі маю кроў. Маеце жыццё вечнае? Не, не маеце жыцця вечнага. І як гэта будзе выглядзець, калі мы думаем, што вось мы попадем в одно месца, а ну, неяк яны самі, як я ўжо сказаў, надуе ім збаўленнем, не надуе. Пакуль мы ім не скажам пра гэта, ніхто ім не скажа. Нікому не патрэбныя. Думаем, што ксёндз можа будзе бегаць за каждым, скажу, я то не буду, нехай касцёл вучыць. Ну, мы, як прывядзіце, то навучым, як ксёндз сустрэне, то скажа. Ну, вельмі цяжка за кожным бегаць. То есть, если в наши адносіны да веры по-рознаму были наши адносіны да Езуса Христа. Каже святый Павел апостол, все вы сыны Божии паводле веры у Езусе Христе, бо все вы охрестилися у Христа, охрещенные у Христа опранулися. Дорогие, раз мы опранулися у Христа, значит мы повинны задуматься, кто ж для нас Христос. Хотелось, может, это сказать, не бойтеся сказать, чи ты приймаєш комунію, а чому ти не приймаєш? А пан Єсус сказав ось так, коли ти не приймаєш, то не будеш мати життя вічного. А не життя, поглядите, яке життя тут на землі. Ми говоримо, ой, що тут твориться, де Бог. А Єсус сказав, коли хочете добре життя мати, приймайте комунію, і буде добре життя. Но, де Бог? А где люди те, которые ходят коммунию принимать? Приди, прими коммунию, и Бога найдешь. Приди, посповедайся, и Бога найдешь.
Прыдзі паспавядайся і Бога найдзеш. Калі не хочаш, то Бога не будзе на зямлі. І будзем пакутаваць усе. Калі мы нешта робім, нешта чынім, мы думаем на будучыню, што з гэтага атрымаецца. Вось, мы хвалім нейкага чалавека, які не веруючы, які мае нейкія погляды невядома якія там невядома што робіць гэты чалавек, і мы яго хвалім, гаворым, ось як ён добра паводзіць, а потом не дзівімся, што творыцца абы што навокал нас. Бо ён добра сказаў, бо ён добра нешта ўчыніў, а ён нічога агульнага з вераю не мае, а потом вырабляе розныя рэчы непатрэбныя. Потом мы дзівімся, а чаму ж тут адкрываем вочы, а куды ж мы глядзелі на гэтага чалавека? А нашыя крытэрыі хрысціянскія дзе апынуліся? Дзе дзеліся? А нашыя нейкія, як кажуць, цэннасці хрысціянскія куды пабеглі? Невядома куды. Ну, нешта павінна быць у нас, нейкая вось 10 Божых прыказанняў, быць, на якіх мы апіраемся, аб якімі мы часамі судзім другога чалавека, павінны судзіць. Другога чалавека крытэрыямі прыказанняў Божых. Не там нейкімі дзяржаўнымі законамі, чи яшчэ. Крытэрыямі прыказанняў Божых яны незменныя ніколі. Яны незменныя ад Езуса Хрыста. І поэтому на гэта мы глядзім. Поэтому, дорогие браты і сёстры, і кажуць, калі у нас нема вось Божага, не здзіўляемся, што творыцца навокал нас. Не здзіўляемся. І, можа, не дай Божа, мы падтрымоўваем гэта ўсё. Не дай Божа, як кажуць. Вось, поэтому, паважаныя, задумаемся над пытаннем, якое задае Христос сваім апосталам. А вы кім лічыце мяне? А вы кім лічыце мяне? Кім я лічу Езуса Христа? Кім я лічу для сябе? Вось, няхай гэтае пытанне можа гучыць у нашых думках, у нашых адносінах, калі мы сёння прыйдзем, задумаемся, гледзячы, размаўляючы з нашымі роднымі, з нашымі блізкімі, і спытаемся, а зададзім яму вопрос, а кім ты лічыш Хрыста? А кім ты лічыш Хрыста? Хто Христос для цябе? Паглядзіце, як збянтэжацца ваши родные близкие. Только задайте им вопрос, дочце, сыну, кто для тебя Христос? Кто для тебя Христос? И от гэтага будет залежить любовь гэтага человека до вас. Сапраўды. Бо калі гэта любовь только чисто человечая, то это заўсёды карысная любовь. А калі любовь Христовая, в большасці это бескорыстная любовь. За большасці это бескорыстная. І калі ён пачынае, гэты чалавек, возбухаць, як кажуць, і пачынае абы што гаварыць, раз ён не цэніць вашых духоўных цэннасцяў, якія цэннасці ў яго могуць быць? Чалавек, які не цэніць вашых духоўных цэннасцяў, каштоўнасцяў, якія каштоўнасці ў гэтага чалавека тады? Трэба баяцца альбо нешта мяняць, некие каштоўнасці ў гэтым чалавеку. Поэтому кто есть кто, кім, альбо хто ёсць кім, можна лёгка, задаючы гэтае пытанне, якое Христос задаў апосталам. Бачым, адныя апосталы асталіся у старым запавеце яшчэ, другія апосталы ўжо перабіраюцца ў новы запавет, бо говорць, Янам Хрысціцелем лічаць, да? Ну, а Пётр перабраўся ў новы запавет, кажа, ты Месія Божы. Пётр дайшоў ужо. Ты Месія Божы. Паглядзіце. Христос зразумеў, кім ёсць апосталы ягоныя. Якая думка, не то, што якая думка ёсць, дзе яны знаходзяцца ў веры. Дзе яны знаходзяцца ў веры. Поэтому далей Христос гаворыць, але калі хто хоча ісці за са мною, няхай адрачэцца ад самого сябе. Штодня бярэ крыж свой і ідзе за мною. Паглядзіце, это ўсё, што нас чакае пасля таго, як задамо пытанне. Штодня бяром крыж свой, то есть это не будзе лёгка пачуць адказ такі, які нам хочацца. Ідём, бо хто ўратаваць жыццё сваё, хоча ўратаваць жыццё сваё, загубіць яго, хто загубіць жыццё дзеля мяне, той уратуе яго.
але трэба стаяць на боку Христа заўсёды. Не есть такое, заўсёды кажу слово, есть наше беларускае слово цікава, патураць. Чулі такое слово все. Не патураць, ніколі не трэба патураць. Ты не верш. Ну што ж, ён не веруе. Ну вот, абы жылі добра. Абы жылі добра, яны ж не сварацца. До касцёла ходзіць, верыць у Бога, не у шлюбу, не спавяданне, але ж не сварацца. Адкуль вы знаеце, што не сварацца? А можа не гавораць, што сварацца? А можа ўжо ў думках даўно перасварыліся і развяліся? А можа ў думках невядома, што творыцца? А можа там, дзе тварыць кажды, што як хоча, а да сваркі дайдзе, вот як кажуць, адзін шчелчок, як кажуць, і ўсё разваліцца. А потом, ай-яй-яй, яны ж так жылі. А Боженька, чаму ж так Боженька такім? А што Боженька, як яны з Боженькам не былі? А што Боженька, як яны з Боженькам не былі? Для іх Христос быў ніхто. Як для іх Христос быў увогуле нідзе. Паважаныя, глянем на гэта, прабачце, троху рахунак сумлення я сабе зрабіў, і вы сабе зрабілі. І задумайцеся, і няхай Пан Бог вам благаслаўляе. Ласка Божая для збавення неабходная. Неабходная. Кім мы лічым Христа? Кім мы лічым Христа? Калі прыступаем да камуніі, кім мы лічым Эўхарыстыю, найсвяцейшы сакрамент? Чи это сапраўды Христос? І ўсвядамліваем, што гэта Христос жывы і сапраўдны. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і в адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланіць хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, і чакаю уваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Адкрыем нашыя сэрцы Богу, які няспынна напаўняе нас сваімі ласкамі, і ўзнясём да Яго супольныя малітвы. Молімся за Христовы касцёл, каб ён нястомна абвяшчаў добрую навіну аб уваскрасенні свайго укрыжаванага Пана. Цябе просім. Молімся за святога Айца і біскупаў, пераемнікаў апосталаў, каб у цяжкія хвіліны яны адчувалі дапамогу свайго боскага настаўніка. Цябе просім. Молімся за тых хрысціянаў, якія не прымаюць святых сакраментаў, каб яны не аддаляліся ад Хрыста і здолелі прыняць Яго любоў. Цябе просім. Молімся за тых, хто зараз знаходзіцца ў адпачынку, каб яны аднавілі свае фізічныя і духоўныя сілы
для выканання сваіх абавязкаў. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб ажыўленыя Божай любоўю, яны жылі ў спакоі і еднасці. Цябе просім. Молімся аб здароўі і патрэбныя ласкі для Тацяны. Няхай Христус Пан праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Ружанцовай і святога айца Фабіяна дасць ёй патрэбнае здароўе. Молімся і просім аб святло Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Прашу ўсемагутнага і міласэрнага Бога праз Jesуса Христа спаслаць Духа Святога на тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. Нехай Христус Пан дасць сваё благаслаўленне сілы, моцы, ласкі сваёй для людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных. Цябе просім. Благаслаўленне для нашых ахвярадаўцаў. Нехай Христос Пан дасць ім патрэбныя ласкі, здароўе, дасць ім патрэбныя благаслаўленні ў іх працы, ў іх штодзённасці. Нехай Пан усемагутны благаславіць усіх людзей, хто сёння ўдзельнічаў у працэсіі, няхай дасць іх ласку сваю, аб якой яны так шмат прасілі падчас працэсіі Божага цела. Нехай Пан благаславіць тых людзей, якія не толькі ўдзельнічалі, але прыгатавалі гэтую працэсію, рыхтавалі алтары, клапаціліся пра ўсе справы, асабліва тым, хто працуе ў нас пры касцёле, малюся за іх. Дзякую усім людзям, якія стараліся спяваць хору нашаму, міністрантам нашым, дзяўчынкам, якія пасыпалі кветачкі, якія былі задзейнічаны, якія неслі харунгі, такі вецер быў. Я думаў, там і бальдагім здуе, і харунгі панясе разам у нёман. Вось, няхай Бог усемагутны дасць ім таксама благаслаўленне, дзякуй ім за усе гэтыя працы. Цябе просім. Прашу за ўсіх памерлых у войнах, асабліва малюся за памерлых у Другой сусветнай вайне. Яна началася, конечно, мы ведаем, у верасні месяцы, Другая сусветная вайна. Але сёння таксама, учора асаблівыя такія дні, мы ўспамінаем, прашу вечны супакой усім, хто загінуў падчас вайны. Столькі людзей загінула, каб гэтыя войны больш не паўтараліся на нашай зямлі. Цябе просім. Нехай Христос Пан благаслаўляе нашым сем'ям, дасць ім супакой, ласку. Цябе просім. Божа, Ты любіш усіх людзей, выслухай нашыя малітвы і просьбы і адары нас Тваім спакоем праз Христа Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Заўсёды гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў мая адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой. Заўсёды
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутным. Прими, просим Тебе, Пане, эту ахвяру хвалы и милости улиня, ученика, очищенные Отцаю Ее. Мы могли ахвяровать Тебе щирую любовь наших сердцев. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору сердце. Снова зимих до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Угодно да и справедливо. За правды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Каб мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче всемогутный, вечный Боже, праз Христа Пана нашего. Бо Он з литости до грешного человечества народился с Панной Марии, праз свою муку на крыжи вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное життя. Тому за анёлами, арханёлами и з усими святыми мы обвешаем Твою хвалу разом. Зими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. За правды Божа Ты святый, и справедливо хвалить Тебе еще Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Действенною мocою Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой. Каба до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому у едности с усим костелом у первый день тыдня, коли Иисус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего, гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламаў и раздавал своим вучням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тебе складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага заповету, якая за вас і за многіх будзе пролита
дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обещанием смерть Твою Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа ухвалу. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным ойцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугою Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый до просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. О, добрый Ойче, ласкаво з'яднай з собою усіх рассеяных по свете дзяцей Твоих, наших померлых братов и сестер и усіх, хто ў ласцы Твоей адышоў з гэтага свету, милостиво прымі ў валадарства Твое, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святилися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса
Христа. Бо Твоего володарства и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, я Тебя реш на себе, краї світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя реш на себе, краї світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя реш на себе, краї світу, одари нас супокоєм. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, и они варты, каб Ты войшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Тело Христа нехай заховає меня на життя вечное. Амен. Кров Христа нехай заховає мене життя. Прославляю свій рай, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для меня. Дай мое сердце покарается, про Твою величу все смягчается. Наши почуті помиляются, только слови веры тут справжаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа пылная. Боскость Твоя укрытай на крыше была, тучей человечность втоена Твоя, як злочинец на крыше с верой вызнаю, что Ты Бог и человек, спал душу мою. Як домашние раны не доследую, познаю, однако Тебе, Тебе верую. Дай все более верить и надеяться, и любовь моя в Тебе хай жал смоцнется. Вспомини смерти Пана нашего, хлеб живый кренится,
розумом и духом разважать Тебе. Аминь. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти є гость добрий. Дякуєм Тобі, пагані, алілуя. Дякуєм Тобі, Єсу, за Твою любов святую. Дякуєм Тобі, пагані, алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за світло і сутяжінні. Дякуєм Тобі, пагані, алілуя. Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти є гость добрий. Дякуєм Тобі, пагані, алілуя. Дякуєм Тобі, Єсу, за Твою любов святую. Дякуєм Тобі, пагані, алілуя. Молимся. Пане наш Боже, Ты умацовываешь нас наисвятейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Тебе, кабахя якую мы часто Тебе складаем, была для нас задатком вечного збавления, праз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры, на гэтым тыдні ёсць пэўныя святы, якія згодна з календаром ёсць, але таксама рухомыя, так называемыя святы, згодна са святам Пасхі адбываюцца. 24 чэрвеня ў аўторак урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля. Святая імша будзе ў 9 раніцы, у 18:00 у Новым Свержні і у 19:00 будзе у Столбцах. Таксама там где-то 19:15, я думаю, у гэты дзень будзе раней троху. Так і адбудзецца ў 19. Запрашаю. 27 чэрвеня, пятніца, урачыстасць Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. У гэты дзень адбудзецца асвячэнне капліцы, благаслаўленне капліцы і асвячэнне алтара у Жацераве у 18:00. Запрашаем на свята. Што значыць будзе асвячэнне, благаслаўленне капліцы? Капліца была збудованая і калісьці была благаслаўленая, а цяпер толькі будзе асвечаная ці кансакравана, як мы гаворым, тут такое словы такія есть. Зараз толькі што мы адрэстаўравалі гэтую капліцу, шмат працы зрабілі, мы яе благаславім, але алтар мы зрабілі новы, пагэтаму новы алтар будзе кансакраваны альбо асвечаны, можам так сказаць. Запрашаю, будзе ксёндз біскуп Юрый Касабуцкі, у гэты дзень там да нас прыедзе учыніць вось гэты святы абрад. Запрашаем. Я думаю, што будзе, і калі хто не можа даехаць на сваім транспарце,
то можа там знайдзецца нейкім чынам нейкі такі аўтобус, ці што мы зарганізуем са стоўбцаў. Калі ласка, запрашаю. Гэты дзень у нас будзе святая імша вечарам у пятніцу у 18:00, у свержні у 19:00 у стоўбцах. Тых, хто не зможа паехаць, будзе ксёндз Кірыл, я буду там. Вось гэта такія. Далей 28 чэрвеня прыпадае безаганнага сэрца Маці Божай якраз у гэты дзень. Вось будзе ранішняя святая імша вось у сувязі з гэтым успамінам, а вечерняя святая імша і наступная нядзеля прыпадае ўрачыстасць святых апосталаў Петра і Паўла. У нас у свержні касцёл святых апосталаў Петра і Паўла, якраз гэта нядзеля, па гэтаму нядзельны парадак святой імшы і ў стоўбцах, і ўсюды, але таксама і ў свежні ў 13:00 будзе адпустовая святая імша. Хто жадае прыехаць, калі ласка, запрашаю. Чэрвеньскія набажэнствы у нас 18:30. Таксама каля фігуркі Маткі Божай за возерам і каля брамы званіцы таксама адбываюцца чэрвеньскія набажэнствы 20:00. Я вам дзякую за ваши ахвяраванні, за то, што далей дапамагаеце весці працы па ўпрыгожванню нашага касцёла, добраўпарадкаванню нашага касцёла. Патроху мы стараемся рабіць, зараз займаемся алтаром і займаемся таксама праектаваннем нашай капліцы. Дзякую шчырае за ваши ахвяраванні, за ўсю вашу дапамогу. У ларку ёсць новы часопіс «Аве Марія». Набываем гэты новы часопіс, пазнаем навіны, паглыбляем нашу веру хрысціянскую, каталіцкую. Там вельмі много цікавых заўсёды артыкулаў есть у гэтым часопіс, што вельмі карысна для нас, каб паглыбіць нашу веру, каб не быць такімі ігнарантамі, можам так сказаць. Ну, веру, а што пра веру, нічога не знаю. Начинается потом прыдумоўванне рознае. Поэтому читаем адпаведную літаратуру каталіцкую, гэта вельмі карысна. У ліпені ці жніўні дабрачыннае таварыства Карытас Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі прапануе курэнне сушак пенсіянерам, маламаёмым людзям, інвалідам. Записвайцеся ў сахрыстыі. 4-5 ліпеня ў першую пятніцу і суботу ў Буцлаве адбудзецца ўрачыстасць у гонар Маці Божай, якую мы ушановуем у буцлаўскім вобразе. Можна арганізаваць пілігрымку, памятаем, што засталося так на раскачку тыдзень, праз 2 тыдні это ўрачыстасць, трэба заказаць адпаведна аўтобус, поэтому пастараемся хутенька, хто хоча паехаць, зарганізавацца гэта, ну і памятаць заўсёды пра тое, што гэта павінна паездка быць, як я ўжо зарганізаваўся, значыць я еду. Заплаціў грошы, значыць я еду. А то бывае такое, што ў канцы аддайце грошы, я не еду, бо мне там не так, найдзі замену сябе, тады аддадзім грошы. Таму што, а хто будзе пакрываць? Если место пустое, значит цена за билет увеличивается. В прошлый раз мы организовали детям подороже у Буцлав. Добра, один человек не поехал, а як не поехало 3-4, это уже 100 рублей, больше за 100 рублей, и калі ласка, а кажуть, а хто платить за это все, хто пробар, что ли, трохи несерьезно. Альбо парафия, так, уся, то тоже несерьезно, то есть это калі ласка. То есть мы повинны, кожная поездка повинна быть, я еду, точно, не еду, значит, я когось пытаюся, с кем-то организовываю на свое место, каб 8 человек может поехать, и каб таким чином, не было так, некой накладки, некой такой, и клопоту другим. Вот это коротко объявы. Нехай Пан Бог усемогутный благословляє усіх. Прийміть Божие благословлення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа.
покажи, край наш от лиха бережи. Помяни наш чудотворца, знал причины оборонца, нам шлях спасения покажи, край наш от лиха бережи. Помяни наш чудотворца, знал причины оборонца, нам шлях спасения покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширалися род братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Про Христа Пана нашого.